Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 29 кастрычніка. І гэтым разам у праграме мы раскажам пра міжнародны фестываль арганнай музыкі «Званы Софіі», агучым праграму рэспубліканскага фестывалю нацыянальнай драматургіі імя Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча і з піяністам-віртуозам Кірылам Кедуком узгадаем адметнасці сёлетняга фестывалю класічнай музыкі «Тызін Хаус». І гэта далёка не ўсе культурныя падзеі дня. Вандроўку па культурнай прасторы нашай краіны мы пачынаем са старажытнага Полацка, дзе сёння стартуе адна з самых яркіх падзей у музычным жыцці Беларусі. 22-гі міжнародны фестываль арганнай музыкі «Званы Софіі». Цягам месяца палачане і госці горада змогуць атрымаць асалоду ад класічнай сучаснай арганнай музыкі ў выкананні лепшых артыстаў з Германіі, Абхазіі, Нідерландаў, Швецыі, Польшчы і вядучых беларускіх калектываў. Сёлета слухачоў чакае 6 канцэртаў, на якіх будуць прадстаўлены самыя разнастайныя музычныя жанры. Адкрые фестываль канцэрт з удзелам полацкай арганісткі Ксеніі Пагарэлай, музыкантаў камернага аркестра «Еўропа-цэнтр» і салістаў Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра Беларусі. Заўтра ўвечары аматарам музыкі ў жывым выкананні ёсць дзе бавіць час. У Доме Масквы адбудзецца канцэрт пад назваю «Увесь гэты джаз» з удзелам трыа «Трансформер». Спалучэнне складанай музычнай мовы сучасных кампазітараў у накірунку класіка джаз і звяртання да віртуозных кампазіцый Пітерсона, Каміла і Уэхара дазваляюць калектыву ладзіць яркія разнастайныя праграмы. Застаецца толькі зазначыць, што ўдзельнікі трыа вядомыя айчынныя музыканты. Піяністка Алена Вашкевіч, барабаншчык Кірыл Шавандо і кантрабасіст Андрэй Баранаў. Рэспубліканскі фестываль нацыянальнай драматургіі імя Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча пройдзе з 17 па 22 лістапада ў Бабруйску. У конкурснай праграме заяўлена 12 спектакляў, пастаўленых у мінулых і цяперашнім сезонах па творах беларускіх драматургаў, сярод якіх праект «Опіум» Цэнтра візуальных і выканальніцкіх мастацтваў «Арт Корпорэйшн», спектакль «Ладдзя роспачы» Беларускага дзяржаўнага тэатра «Лялек», пастаноўка «Тарас на Парнасе» Слонімскага драматычнага тэатра, праца «Поле» незалежнай тэатральнай трупы Санкт-Пецярбурга тэатр «Пост», Магілёўскі абласны драматычны тэатр прывязе на фестываль драму «Скарына», Магілёўскі абласны тэатр «Лялек» галюцынацыю «Сіняя-сіняя», а гаспадары тэатральнага форуму Магілёўскі абласны тэатр драмы і камедыі прадставяць прэм'еру гэтага сезона «Кропкі на часовай восі». Узгадаць стужкі ўдзельніцы мінскага міжнароднага кінафестывалю «Лістапад» можна на Беларусь-3 падчас спецыяльнай акцыі. Сёння ў 21 гадзіну 15 хвілін срэбраны прызёр 2006 года. Мастацкі фільм чэшскага рэжысёра Іржы Менцаля «Я абслугоўваў англійскага караля», зняты па аднайменным рамане Богуміла Грабала. Папярэдзіць паказ стужкі праграма «Час кіно», якая пазнаёміць гледачоў з яе вартасцямі і недахопамі, а таксама нагадае час, у які яна стваралася і як склаўся лёс яе аўтараў. А еще я понял, что движет людьми, во что они верят и на что готовы ради какой-нибудь пары монет. – 18 лістапада ў гісторыка-культурным комплексе «Лінія Сталіна» пройдзе штогадовае мерапрыемства «Дзень артылерыста», прысвечанае прафесійнаму святу ўсіх ветэранаў і вайскоўцаў ракетных войскаў і артылерыі, якое адзначаецца ў Рэспубліцы Беларусь і краінах постсавецкай прасторы 19 лістапада. Менавіта ў гэты дзень у 1942 годзе пачалося контрнаступленне Чырвонай арміі пад Сталінградам. Ваенная гістарычная рэканструкцыя на тэрыторыі комплексу падчас мерапрыемства адлюструе ключавыя эпізоды аперацыі з выкарыстаннем ваеннай тэхнікі тых часоў. Уладальнік унікальнага голасу дыяпазонам у 4 актавы і, як яго называюць журналісты, кароль эпатажу Сергей Пенкін прадставіць 3 снежня на сцэне Палаца культуры вобласці ў Магілёве новую канцэртную праграму «Музычная тэрапія». Па словах арганізатараў, гэта будзе незвычайнае шоу, дзе кожная песня – асобны моноспектакль. Да ўсіх кампазіцый распрацаваны відэаарт і светлавыя спецэфекты, створаны вялікія дынамічныя канструкцыі, якія ствараюць эфект прысутнасці 3D-мэпін. Што цікавага адбываецца гэтым часам у музычным свеце, даведаемся з наступнага сюжэта. Гурт, сугучны з гістарычным эрцгерцагам аўстрыйскім Францам Фердынандам, вярнуўся з новым трэкам, які абяцае паўсюднае ўзрастанне, а вось чаго менавіта назва не ўдакладняе.
Песня анансуе новы альбом, які таксама будзе «Always as Ending» і выйдзе 9 лютага. Прадюсуе запіс французскі музыкант Філіп Здан. Гэта першы трэк шатландскага рок-гурта пасля таго, як у мінулым годзе яго пакінуў гітарыст Нік Маккарці. Да іх далучыўся гітарыст Діна Бардо і клавішнік Джуліан Корел. Тым часам гурт Royal Blood выпусціў відэа на свой свеженькі альбом з філасофскім пытаннем да сябе і да слухачоў. Калі яны паспелі стаць такімі цёмнымі? Кліп зняў рэжысёрскі дуэт The Secret Egg, які ўжо працаваў над ролікам для іх песні «Адбой». Пераследы на машынах поўных трусаў расстаўляю ўсе кропкі над «і». Хто тут белы, а хто тут пухнаты? Па словах фронтмена, іх другі дыск атрымаўся больш дарослым і упэўненым. І гэты ролік таму доказ. Брытанская соул-дива Джесси Уэр выпустила свою аранжарэю, трэці альбом з 12 трэкамі. У яго запісе прынялі ўдзел Эд Ширан, фронтмен One Republic Райан Тедер і Бенні Бланка. Гэта вельмі асабістая пласцінка. Я думала, што пішу звычайныя песні, але ў рэчаіснасці гэта падарунак для майго мужа і дачкі. Новы альбом сімвалізуе ўсё, пра што мы прайшлі разам. Узлёты і падзенні, страх, прыгажосць і шчасце, распявала спявачка. Нагадаем, што апошняя работа Джесси выходзіла ажно ў 2014 годзе. Новую праграму, сабраную з цыркавых нумароў, прызёраў і лаўрэатаў першага мінскага міжнароднага фестывалю цыркавога мастацтва, зараз можна ўбачыць на арэне Белдзяржцырка. Галавакружныя трукі, атракцыёны з жывёламі, паветраная акрабатыка, жангліраванне. Па жанравай разнастайнасці гэтая праграма нагадвае сапраўдную энцыклапедыю сучаснага цырка. Публіку чакае выступленне артыстаў з Паўночнай Карэі, Афрыкі, Еўропы, Блізкага ўсходу, Расіі, Латвіі, Літвы і іншых краін. Тэатр Геннадзя Гладкова заўтра прадставіць жыхарам і гасцям сталіцы мюзікл-аперэту «Сабака на сене». Гэта сапраўдная анатомія кахання. Натхнёная творчасцю Лопе де Вега, аўтары спектакля даследуюць у ім усе адценні пачуцця. Гледачы ўбачаць сапраўдную камедыю «Плашча і шпагі». Пастаноўка ўцягне ў свет іспанскіх любоўных інтрыг, палымяных танцаў, паэзіі і, натуральна, незабыўных мелодый. Венец стварэння чароўная Дыяна, кахання «На што ты караеш мяне», сляпы Амур працяў стралою. Гэта і іншыя шлягеры Геннадзя Гладкова, якія ўсваляюць моц кахання, шматразова падкрэсліваюць слоган спектакля «Каханнем абурыць немагчыма». А тым часам расійскія акцёры Евгения Добровольская і Віктор Логінаў заўтра прэзентуюць у Гродні адзін з самых віртуозных псіхалагічных трылераў Стывена Кінга. «Мізеры» – так называецца спектакль, але на самой справе гэта іншая рэальнасць, поўная складанай псіхалогіі пачуццяў і эмоцый. Сюжэт пастаноўкі пабудаваны на нялёгкіх, але жыццёвых адносінах пісьменніка і яго фанатычнай прыхільніцы. Былая медсястра падбірае пісьменніка пасля аўтакатастрофы і вязе ў свой дом, каб даглядаць за ім. Але ў бальніцу за дапамогай яна не звяртаецца, і хутка ў яе паводзінах з'яўляюцца некаторыя дзівацтвы. А зараз пазнаёмімся з культурнымі падзеямі, якія адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У сэрцы старога Іерусаліма, прямо каля знакамітай сцяны плачу, ідуць раскопкі. Нядаўна навукоўцы адкапалі тут рымскі тэатр. Магчыма, ён з'явіўся ў эпоху праўлення рымскага імператара Адрыяна каля 1800 гадоў таму. У падзямеллі шмат тунэляў, якія пабудаваў імператар Ірад у першым стагоддзі да нашай эры. Мы ведаем, што тэатры і падобныя будынкі існавалі ў Іерусаліме. Пра іх згадваецца ў гістарычных крыніцах, але за 150 гадоў археалагічных даследаванняў іх ні разу не знаходзілі. Археолагі заўсёды задавалі пытанне, дзе ж іерусалімскія тэатры? Навукоўцы кажуць, што тэатр недабудаваны. Чаму, пакуль не зразумела. Як мяркуецца, тут павінен быў размяшчацца невялікі тэатр ці гарадскі муніцыпалітэт. Памяшканне разлічана прыблізна на 200 месцаў. Найбуйнейшых рымскіх пабудоў, якія былі ў Іерусаліме, па-ранейшаму яшчэ не знайшлі. А мы працягваем вандроўку па тэатральным пляцоўкам беларускай сталіцы. Пасля паспяховага праекта мюзікла «Дуброўскі» Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў у творчай садружнасці з папулярным расійскім кампазітарам і прадзюсарам Кімам Брэдбургам вырашылі прадставіць аматарам музычнага жанру мюзікл-комікс «Казанова».
Гэта новая версія жыцця знакамітага героя-палюбоўніка, расказаная мовай гратэску, іроніі, жартаў, кур'ёзаў у асяроддзі яркай, цудоўнай і запамінальнай музыкі, якую можна ўбачыць заўтра. У Нацыянальным гісторыка-культурным музеі-запаведніку Нясвіш зараз праходзіць выстава «Беларускі плакат. Візуальны код часу» з калекцыі Беларускага саюза дызайнераў. У экспазіцыі прадстаўлены плакаты розных часоў, выкананыя айчыннымі аўтарамі. Трэба адзначыць, што плакат сярод іншых відаў мастацтва заслугоўвае асаблівай увагі. Беларускія плакаты знаходзяцца ў найбуйнейшых музеях і калекцыях свету. Пры гэтым для многіх жыхароў нашай краіны плакат застаецца своеасаблівай тэра інкогніта. У свеце гэтай відавочнай несправядлівасці варта наведаць палацавы ансамбль і пераканацца ў значнасці і прыгажосці гэтага віду мастацтва. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь разгарнуўся міжнародны мастацкі праект «Дыялог», які ўключае ў сябе выставу «Эрнст Барлах. Кэты Кольвец. Пераадольваючы існаванне» і камунікатыўную праграму «Face Art. Face Future». У экспазіцыі прадстаўлены больш за 200 твораў скульптуры і графікі з калекцыі Інстытута міжнародных адносін Штутгарта, музею Эрнста Барлаха, а таксама з прыватных збораў Германіі. Экспанаты выставы дазваляюць пазнаёміцца з асноўнымі этапамі творчага шляху мастакоў у перыяд з 1890 па 1945 год. Напрыканцы праграмы зноў звернемся да тэмы музыкі. Кірыл Кідук, сусветна вядомы беларускі піяніст, выпускнік Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі, лаўрэат міжнародных конкурсаў. Выступае разам з буйнымі аркестрамі Германіі, Італіі, Швейцарыі, Расіі і ЗША. Акрамя таго, па яго ініцыятыве ў Гродна ладзіцца міжнародны фестываль класічнай музыкі «Тызенхаус». Пра адметнасці сёлетняга свята класічнай музыкі, а таксама яго удзельнікаў у нашай наступнай размове. Кирилл, здравствуйте. Артур, здравствуйте. Добрый день. Недавно завершился фестиваль «Тызенхаус», где вы впервые представили не только звезд, но и молодые дарования. Да, действительно, фестиваль «Тызенхаус» в этом году презентует новый формат с участием юных звезд уже фактически классической сцены. Это стипендиаты двух международных благотворительных фондов, фонда Владимира Спивакова и фонда Юрия Розума. Я очень рад приветствовать своего близкого друга и замечательного артиста, солиста Московской филармонии, директора фонда Спивакова в Уфе Артура Назиуллина, которому я даю слово и хочу, чтобы он рассказал немножко о стипендиатах своего фонда и своей замечательной персоне. Спасибо большое, Кирилл. Очень почетно, что наши стипендиаты фонда «Маэстро» Спивакова приняли участие в фестивале «Тызенхаус Янг». И мне кажется, тот запал, который Кирилл дал, и та идея в продолжении таких интересных культурных встреч с детьми, я думаю, что это очень интересно и важно. Благодаря Кириллу объединилась культура Российской Федерации, культура Республики Беларусь. В этом году у фестиваля еще одно новшество. Он впервые прошел в Минске. В этом зале мы выступили впервые. Это концертный зал «Верхний город». Здесь было открытие фестиваля. Оно состоялось 9 октября. А уже 10 октября мы поехали в мой родной город, где все-таки, наверное, порадовали гродненскую публику своим присутствием. С нами в Гродно съездили также ребята из новоиспеченного коллектива «Минский молодежный камерный оркестр», который родился этим летом. Первые концерты его состоялись на юге Франции, на 2 фестивалях. Замечательный проект, который имеет большое будущее. Есть планы продолжать фестивальные концерты на протяжении года? Эта история достаточно сиюминутная, поскольку мы очень зависим от спонсорских вливаний. Чем больше средств, тем больше музыки. Артур, а как составляли программу? Ведь это довольно интересное сочетание инструментов кларнет и фортепиано. Мы с Кириллом находимся не то что в постоянном контакте, по-моему, трубки телефонов, пока мы находимся в 2 разных концах наших стран, просто не клались никогда. И программа была интереснейшей и эксклюзивной. Прозвучали произведения, которые никогда не исполнялись на кларнете в Республике Беларусь. Это были премьеры и, по-моему, очень хорошие отзывы. Получилось то, что задумали. Кирилл, вы закончили Академию музыки, но не преподаете там. Неужели не хотелось бы оставить после себя учеников? Мне просто очень сложно отвечать за человека на протяжении длительного времени. Мне очень нравится проводить мастер-классы, когда ты можешь очень быстро поделиться своим опытом, сценическими историями, в которых ты более опытен. Но все-таки вести его на протяжении года, 2-5 лет, я боюсь на себя брать такую ответственность. Поэтому пока я обойдусь игрой, Но помнить об этом надо. А помнить об этом буду. Спасибо вам большое. И, конечно же, ждем с нетерпением ваших новых выступлений у нас в Минске. Спасибо огромное. С большим удовольствием.
На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. До сустрэчы!